Вітанне, сябры. Салют усім! А вы ведаеце, які сёння дзень? Не, дык мы вам расскажем. Сёння сусветны дзень дзіцяці. А гэта значыць, што ў нас усіх сёння свята. Ура! Ура! І як мы будзем яго адзначаць? Ой, у мяне куча розных ідэй. Ну дык расказвай, не цягні. Па-першае, калі сёння наш дзень, дарослыя павінны выконваць усе нашы жаданні. Здорово, правда? А калі жаданні будуць такія, што выканаць іх будзе цяжка, ці нават немагчыма? Ой, ну што немагчымага? Напрыклад, у тым, каб усіх дзяцей пакатаць на паветраным шары, а? Ці ўзяць і адмяніць заняткі ў школах. Ну ты даеш, Кася. Вось гэта я і меў на ўвазе. Уяўляеш, колькі паветраных шароў спатрэбіцца, каб усіх дзяцей пракаціць. І заняткі ў школах спыняць нельга. Ну вось! Вы проста нейкія разбуральнікі мар. А як тады? Можа, зусім не будзем адзначаць сённяшняе свята? Чаму будзем? Толькі трэба добра падумаць як. А давайте, пакуль мультик будзе ісці, мы гэта абмяркуем. Ну добра, давайте. Слухайте, вы што я тут? А можа быць, Сябры, пакуль ішоў мультик, мы ўсё прыдумалі. Сёння ў гонар сусветнага дня дзіцяці мы наладзім святочныя прадстаўленні, гульні і забавы. І першым нумарам у нашай праграме з'яўляюцца вясёлыя гісторыі. Мы пачынаем. Аднойчы тата спытаў у сына: Сынок, а кім ты хочаш стаць, калі вырасцеш? Будаўніком, А чаму ты выбраў менавіта гэтую прафесію? каб будаваць дамы без кутоў. Навошта без кутоў? Бо вельмі надакучыла ў іх стаяць. Аднойчы падыходзіць тата да дачкі. Дачушка, ты ўсё гуляеш і гуляеш. А рыбкам у акварыуме ваду ты памяняла? Не, тата! Але чаму? А на што? Рыбкі ж яшчэ яе не выпілі? Ой, мне вельмі спадабалася. А вам, сябры? Усім спадабалася. Ну а зараз у гонар сусветнага дня дзіцяці цікавы мультфільм. А зараз гуляем у загадкавае кола разам з часопісам «Рюкзачок». У ім столькі цікавых загадак. Згуляем. Толькі цур, яны павінны быць нескладанымі. Ну, бо сёння ж свята. Не хвалюйцеся, усе вельмі лёгкія. Здорово, тады мне першай. Ілля, ты будзеш рулявым. Круці кола. Добра. Загадка нумар 5. Слухай уважліва, Кася. У небе свеціць, у небе зяе, усіх навокал сагравае. Сапраўды лёгка, правда, сябры? У небе зяе і ўсіх сагравае сонейка. Правильно! Цяпер табе загадка, Ілля. Мне можна і больш складаную. Круці і паглядзім, якая табе трапіцца. Загадка нумар 1. Ага, ты хацеў складанейшую. Калі ласка. У школе усім знаёмы. Белым піша словы, сябруе з чорнай дошкай. Знікае сам патрошку. Ого! Ну, Ілля, адказвай. Ага, белым малюе на чорнай дошцы. Ха, і гэта складана, гэта ж крэйда. Угадал, малайчына. А зараз, сябры, загадка для вас. Калі вы гатовыя, я пачынаю. І гэта загадка нумар 4. І вось як яна гучыць. Ідзе ён паважна. Шыпіць вельмі страшна. І за пяты ўсіх шчыпае. Лапкі, нос чырвоны мае. Ну, ёсць ідэі, хто гэта? Калі вы здагадаліся, хуценька пачынайце маляваць адказ. І дасылайце яго нам па адрасах электронным добраранок@slimak@gmail.com. Ці па паштовым 220-114, город Мінск, вуліца Макаёнка, 9, праграма «Добраранак». За правільны адказ і лепшы малюнак вас чакае падарунак ад нас і часопіса «Рюкзачок». Мы чакаем вашы лісты. Ну, а зараз мультфільм.
подскошить, подскошить. И... Ой! Ой, Кася, ты целая? Касечка, Целая. ой, напужала ти нас. Касечка, а що ти ось зараз робила? А хіба не зрозуміла? Хотіла полететь. Помарила про польот у гонор Сусветного дня дитяти. Пам'ятаєте? Пам'ятаем. Але повітряні шарики мене не утримали. Ой, І ти на гэтых шариках збиралась у паветра узляцець? ага, да не атрымалася чамусьці. Такі гузак набіла. Не атрымалася, тому що для таких польотів звичайні шарики не підходять. Правда? А якія падыходзяць? Ну, наприклад, гелевыя. А гэта якія? Наповнені спеціальним газом, легчайшим за повітря. Ух ты! Хочу такія! Але не раім табе на іх ляцець. Чаму? Бо польоти на повітряным шары потребують серйозної підрихтовки. Ой, ну что там такого? На тьму, да ляці сабе. Ага, ляці. А як потім на землю вернуться, ти подумала? Так можна назаўсёды ў паветры застацца. Сапраўды. І калі раптам прагаладаешся, а до зямлі далёка. І гэта трэба ўлічваць. Люди не одно стагоддзе думали, пакуль побудовали специальные прилады для подъему шара у повітря и для спуску вниз. Ой, а я хотела на звычайных шариках полететь. Добра, што ў цябе не атрымалася. Ну, дзе б мы потім тебе шукали. Адным гузаком не абышлося б. Ой, сапраўды добра. Я зразумела, трэба да ўсяго падыходзіць сур'ёзна. Вось гэта правильно. А зараз табе трэба адпачыць. Ой, трэба. Мультик для мяне ўключыце? Вядома, і разом з тобой яго паглядзім. Добра. Ну што, сябры, наш святочны добраранак у гонар Сусветнага дня дзіцяці падышоў да завяршэння. Ой, шкада, вядома. Але ён прайшоў вельмі весела. Правда, хлопчыкі і дзяўчынкі? Чуеце, усім спадабалася. А мне асабліва нашы смешныя гісторыі. А мне гульня ў загадкавае кола. А мне, як Кася збіралася на шариках паляціць. Ну хопіць ужо насміхацца. Мы ж па-сяброўску. Яшчэ раз віншуем усіх са святам. Няхай сённяшні дзень будзе самым радасным, з прыемнымі сюрпрызамі. Бывайце, дзяўчынкі і хлопчыкі. Мы, як заўсёды, убачымся зранку У нашым добраранку!